30 верася верасня адзначае сусветны дзень інтэрнэта ў Барусі Інтэрнэт прыйшоў у 1991 годзе менавіта тады ў краіне з'явіўся першы вузел электроннай пошты А ў 1994 была створана нацыянальная даменная зона бай. Сёння хрыстальнікамі байнэа з'яўляецца больш за 5 мільёнаў беларусаў, самыя актыўныя мужчыны і жанчыны ва ўзросе ад 11 до 30 гадоў каля 80 з іх онлайн штодзённа по статыстыцы самымі популярнымі для наведвальнікаў сярод беларусаў застаюцца пошукавыя сістэмы, на другім месцы ў рэйтынгу сацыяльныя сеткі, за імі забаўляльныя сэрвісы, інфармацыйныя порталы і гандлёвыя інтэрнетэт-пляцоўкі.